Я Каравай Паліна, экскурсавод школьнага гісторыка-краязнаўчага музея старонкі гісторыі нашай дзяржаўнай установы адукацыі Петкавіцкая сярэдняя школа. Нарадзілася на казачнай Петкавіцкай зямлі, у ціхім аграгарадку Петкавічы Дзяржынскага раёна. У сценах нашай установы б'ецца сэрца гісторыі, гісторыка-краязнаўчага музея старонкі гісторыі нашай. Музей быў створаны 10 верасня 1990 года. У яго дзейнічаюць 3 асноўныя экспазіцыі: гісторыя школы, Вялікая айчынная вайна, сялянская побыт. 3 экспазіцыі, 3 эпохі. Першая экспазіцыя – гісторыя школы. Экспазіцыя расказвае аб цікавых справах былых выпускнікоў, пра біяграфіі настаўнікаў, аб вялікай школьнай сям'і вучняў, якія заўсёды ўдзячны агульнаму другому дому за дарогу ў жыццё. Другая экспазіцыя – Вялікая айчынная вайна. Не бывае людзей без памяці, не бывае без гісторыі краіны. Мы жывём, гэта значыць, памятаем пра подзвіг слаўных сыноў беларускай зямлі. Экспазіцыя расказвае аб выпрабаваннях, якія выпалі на долю удзельнікаў Вялікай айчыннай вайны, пра жахі вайны, смерці і пакуты мільёнаў людзей, аб гарадах-героях, піянерах-героях, гераічных падзеях дзяржыншчыны, аб генацыдзе беларускага народа у гады Вялікай айчыннай вайны. Трэцяя экспазіцыя – сялянскі побыт. У гэтым раздзеле знаёмім вучняў пра маю малую радзіму, аграгарадок Петкавічы, Дзяржынскі раён. А збіраючы рэчы продкаў, любім мы свой край мацней. Ёсць чары у забытым, старадаўным, прыемна нам сталеццяў пыл страхнуць і жыць мінулым, гэткім мудрым, слаўным. Мы любім час далёкі ўспамінаць. Музей дапамагае захаваць багаты матэрыял і духоўны скарб беларускага народа. Як важна не згубіць яго мудрасці, традыцый, мовы і захаваць у нашчадкаў пачуццё грамадзянскасці і патрыятызму. Школьны музей – жывы арганізм. Ён развіваецца і папаўняецца. Праводзяцца выставы, экскурсіі, віктарыны. У тым ліку наш чамадан паказвае і расказвае аб мінулых і сучасных днях, жывых доследах. Вучні знаёмяцца са святынямі роднага краю і памятнымі месцамі часоў Вялікай айчыннай вайны, экалагічнымі памятнікамі прыроды. Мы будзем жыць у міры і з шчырай душой будзем сустракаць гасцей і расказваць ім пра справы нашага музея і сваё жыццё. Увага! Я назову 3 прычыны, чаму трэба зазірнуць у наш музей. Першая прычына – цёплыя сустрэчы розных пакаленняў даюць магчымасць зазірнуць за традыцый, звычаяў нашых продкаў. Душа напаўняецца сілаю, тут нашы карані. Мы пераконваемся, што няма ў свеце больш народнага кутка, чым той, дзе нам пашчасціла нарадзіцца і жыць. Другая прычына – жывая сувязь з гісторыяй. Гэта гісторыя пра вялікіх людзей, пра ветэранаў Вялікай айчыннай вайны, якія падарылі нам цяжлівае дзяцінства, пра бацькоў, якія працуюць у Крутагор'і Петкавічы і сваёю працаю упрыгожваюць наш край, пра суседзей, настаўнікаў. А сваіх будучых дзяцей былыя выпускнікі з радасцю прыводзяць у нашу школу вучыцца і пазнаёмяць іх з гісторыяй нашага музея. Трэцяя прычына – школьны музей. Гэта месца, дзе могуць самарэалізавацца вучні, бацькі і педагогі. Наш музей – гэта месца, дзе ўсім прыемна і цепло. Музей жыве, дыхае, дзейнічае, і нам, вучням нашага музея, ёсць чым ганарыцца.